спектаклі па п'есе Александра Астроўскага «Гроза», «Навальніца» у фінале гераіня кідаецца ў Волгу. У тэатры звычайна быў такі пагорак, з якога кідалася гераіня ў Волгу, а там ззаду клалі некалькі матаў, яна проста актрыса падала проста туды. Але аднойчы на выязным спектаклі нейкія чуллівыя працаўнікі раённага дома культуры замест матаў паставілі там батут, не папярэдзіўшы акцёраў. Гераіня раз за разам выторквалася з-за гэтага пагорка. Уяўляеце сябе рэакцыю гледачоў, а артыст, які іграў мужа гераіню Ціхана, толькі да крыві закусіўшы вусны, толькі выціснуў сябе: «Волга матухна не прыймае здрадніцу». Гэтую байку і шмат іншых гісторый расказаў мне акцёр, які 56 год праслужыў у тэатры імя Янкі Купалы, які здымаўся ў 2 маіх фільмах і іграў галоўную ролю ў маім спектаклі, народны артыст Беларусі, лаўрэат дзяржаўных прэмій ССР і БССР Геннадзь Гарбук. Нарадзіўся Геннадзь у вёсцы Глыбочка Ушачскага раёна, але ў 1937 годзе, это быў страшэнны год у гісторыі ССР, бацьку выключылі з партыі. Добра, што не арыштавалі і не саслалі ў ГУЛАГ, і тады яны пераехалі ў Браслаў, дзе радзіна і сустрэла вайну. Геннадзь узгадвае 22 чэрвеня 1941 года. Гэтыя адступаючыя нашыя войскі, пакалечаных, пакамечаных, раненых, чырвонаармейцаў. Это значыцца, што ён быў з пакалення, дзяцінства якога было абпалена вайной. Калі пачаўся партызанскі рух, бацька адразу пайшоў у партызаны і быў там да канца вайны. Пасля гэтага бацьку абралі народным суддзёй Ушачскага раёна, і ён 47 год займаў гэтую выбарную, дарэчы, пасаду. Людзі паважалі яго за дабрыню і справядлівасць. Геннадзь, прызнаюся вам шчыра, гітарыст быў так сабе, але спяваў чыста, звонка. Больш таго, у яго, аказваецца, быў песенны рэпертуар з 18-20 песень. Адкуль тое? Аказваецца, па бацьку у продках былі цыганы. Вось адкуль: «Эх, ямщик, гони, как яру». Эх, ямщик, гони, как яру, а лошадей, брат, не жалей. Только здесь только там взять гитару и петь, что было веселей. Не ўсім артыстам шанцуе кожны дзень выступаць на сцэне, удзельнічаць у спектаклях. Асабліва гэта цяжка бывае, калі артыст пачынае налічваць гады сабе. І вось у такім сталым узросце, калі не было працы ў тэатры, Геннадзь вельмі ахвотна прымаў удзел у канцэртах. Враги сожгли родную хату, сгубили всю его семью. Куда ж теперь идти солдату, кому нести печаль свою? Пошел солдат в глубоком горе на перекресток двух дорог. Нашел солдат в широком поле травой заросший бугорок.
І ось указанне лёсаў, ці, як кажуць, перст судьбы, таварыш прынес яму абрывак газеты, дзе была аб'ява аб наборы студэнтаў у тэатральна-мастацкі інстытут. Паступіў ён на курс найвялікшага майстра, выхавацеля беларускіх артыстаў Дмитрия Алексеевича Орлова. Зачем вы собираетесь нас потрясать? Стихи, танец? Пасля размеркавання два, скажем так, выдатнейшых выпускнікі гнезда Орлова, это Тадеуш Кокштыш и Геннадий Гарбук, абралі Віцебскі тэатр. І абодва размеркаваліся туды. Яны такія не вельмі, бачыш, зусім бляклыя. Ну, давай. О, хто гэта? О, это святый человек. Святый человек, наставник. Дмитрий Алексеевич Орлов. Геночка, а ты памятаешь, што б гэта азначала, як гэта растлумачыць? А это... Ну? Это... Ой-ой-ой. Ну, это студэнцтва яшчэ. Студэнцтва. Але як растлумачыць, не ведаю. Чаму я залез на Лёньку Бакштаева? На якога Лёньку? Лёнька. Это не я? Не. Это я. Ты? Ну, вот бачиш. А, ты, так, точно. Праз 4 гады яго запрасіў у тэатр Янкі Купалы рэжысёр Вячеслав Броўкін, які ведаў Гарбука па Віцебскім тэатры. І вось з 1962 года Гарбук – артыст тэатра імя Янкі Купалы. Першая драматычная сцэна Рэспублікі Беларусь. Слава прыйшла да Геннадзя праз 4 гады служэння ў Купалаўскім тэатры. За ролю Васіля Дзятліка ў 1966 годзе Гарбук быў уганораны дзяржаўнай прэміяй БССР. Што бы ён потым не рабіў, ён усё неяк так параўноўваў са сваёй роляй гэтага Васіля Дзятліка. Чаму? Таму што гэта быў вобраз сапраўднага беларуса. А ты чула, все-таки кажуть, землю наново перадзельваць будуць. Ну? Вот же, каб наново подзялілі. А то некаторыя расселіся, як паны, ўсё лепшае пахапалі. А мой перадзелец, парадкі цяпер такія, што могуць і па А справядлівасці. корч, які кавалак ухапіў, як лицагель некаторы. А другім пясок, балото. А дзе там не дадуць яны подзяліць, гады такія. Хто? Богатеи. Вот, чтоб мне той кавалочек у тым рожку, что за цагельни. Я показал. Магу яшчэ азначыць роль у спектаклі «На дне». Справа ў тым, што ў інстытуце ён іграў у гэтай горкаўскай п'есе, іграў маладога Ваську Попела, а цяпер, ужо з цягам часу, ён іграў складанейшую ролю артыста. Гэта спіўшыся чалавек, які ўжо не жыве нават успамінамі, а жыве ў нейкіх сваіх ваганняў, можа, асэнсаванні таго, што ж з ім у жыцці здарылася. І ў фінале, калі ён разумее у апошнім акце, да чаго ён дайшоў, у яго ўсяго 3 словы. Татары, князь, помолись за меня. Что? За меня
Помолись. Сама молись. Эй, ты, Сікамбр, куды? Калі адбываецца нейкая вялікая чыстая падзея, абавязкова да яе прыклеіваюцца нячыстыя людзі. Ну, справа ў тым, што гандаль рэвалюцыйным былым это быў такі дарагі тавар у камуністычную эпоху. І вось такі персанаж іграе, увасабляе Гарбук у спектаклі «Пагарэльцы». Перецягни меня в город. Переведи. Что ты тут будешь робить? Что загадаю, что и буду. Буде верный свой человек. Я же не подкованы. Кто? Я. На все 4. Бусько, кто он такой? Что он такой? Что он инженер, профессор, дегустатор, дезинфектор? Кто он такой? Не, таких посад мне не треба. Зато я послухмяний. Ух, який верний. Во. Кіраваць паспрабую. Як выдвиженец, ёсць у мяне на гэта спрыт і саліднасць, від. І я для сябе адзначыў, калі выпадзе ў нейкіх маіх будучых працах камедыйная нейкая роля, я абавязкова запрашу на гэтую ролю Геннадзя Гарбука. У 1987 годзе у другім павільёне Беларусьфільма пабудавана вельмі складаная дэкарацыя. Гэта дом камедыянта, гэта сцэна, гэта паддашша з падвешанымі дэкарацыямі, гэта сутарэнне з машынерыяй, гэта пераходы, лесвіцы, галерэі, рэквізітарская, касцюмерная, заблытаны дом, заблытаныя з'яўленні персанажаў, але дом камедыянта пад назіраннем. Год пасля падаўлення паўстання Каліноўскага камедыянт, гаспадар дома, невядома дзе бадзяўся. Ну, канешне, калі засвяцілася мне магчымасць здымаць гэты фільм, я ведаў, што ролю жандарма будзе іграць Геннадзь Гарбук. Что вы обо мне знаете? Жизнь так склалась, что я всего только становых пристав. Цёся Кера, нехайное лихо. Так. Я не только что асессором. Я смог бы стать помощником прокурора. Начальником Виленской жандармерии. Змог бы. Аглядаючы яго ў розных ролях, я разумеў, што не толькі беларускі тэатр, не толькі Мінск, не, а ўся Беларусь атрымала выдатнейшага артыста. Другога, скажем так, жыцця акрамя мастацтва у Гарбука не было. Была яшчэ адна такая любоў да радыё. Але, ведаеце, вяшчаў ён толькі
на беларускай мове, удзельнічаў толькі ў спектаклях на беларускай мове. Ён мне рассказывал, что аднойчы паспрабаваў разговаривать в какой-то передаче, какой-то, говорить по-русски, но когда прослушал себя, сказал: не-не-не-не, абірайце іншага артыста. І больш да расійскай мове па-руску ніколі на радыё не размаўляў. Удзельнічаў на радыё, у спектаклях, у перадачах толькі на беларускай мове. Всім патрульному паветры. 8-й сектор, аварыя. 7-го і 9-го на пошук і выратаванне. Я побач. Назіраю палаючыя абломкі машыны. Саджуся. Нікога не бачу. Дзе экіпаж? Яны згарэлі. У 60-е гады малады рэжысёр тады Купалаўскага тэатра Барыс Луценка ставіць спектакль «Разбуранае гнездо» паводле Янкі Купалы, дзе малады артыст Геннадзь Гарбук іграе роль маладога героя Сымона. Але праходзяць гады, і Луценка ізноў вяртаецца да гэтай тэмы. На гэты раз здымае кінафільм на Беларусьфільме. І масціты рэжысёр запрашае масцітага ўжо артыста Геннадзя Гарбука удзельнічаць у гэтым фільме, але ўжо не ў ролі маладога селюка, а ў ролі старога. Да, нелегкий будет нынче годок у вас. Ничего, дедуля, не дадимся живьем волку в зубы. Может, и не дашься живьем волку в зубы, только жизнь берет в свои лапы. Вот и меня, бывало, несчастья тискали со всех сторон. Ой, тискали. А теперь живу себе и горя не знаю. Ёсць такі рэдкі у кінематографе жанр народная камедыя. Ну, у расійскім кінематографе гэта, конечно, фільм «Любовь і голубі». А ў нас белыя росы. Пра тое, як пашыраючыся мегаполіс захоплівае тэрыторыю прыгараднай вёскі белыя росы. Беларускі драматург. Абсалютна беларуская тэма. Беларускі рэжысёр. Ну чаму ізноў нават на эпізадычныя ролі толькі маскоўскія артысты? Рэжысёр фільма Ігор Добролюбаў, у былым артыстар тэатра юнага гледача, пасынак артыста рускага тэатра Кузьмы Кулакова. Гэта значыць, што ён ведаў акцёрскі цэх Мінска, як ніхто іншы. Не, ізноў масквічы, масквічы, масквічы. Гарбук адзіны беларускі артыст, які іграе там ролю, ну, скажем так, другасную ролю. Андрей, прости меня. За что? За детей наших. Что не будет. И ты меня прости. Василий, подъем! Весной 1986 года я экранизирую оповедание Христины Лялько «Легкий хлеб». Гарбук играе старога, які жыве літаральна праз плот ад сваёй каханкі ў маладосці. Яны абодва ўжо састарэлыя, шлюба тады чамусьці не пабралі. І вось кожны ў сваім лёсе, у сваіх старэцкіх клопатах.
Не пара она тебе, сын, не пара. Войной пахнет. Какая жизнь будет, не ведаем. С землей надо быть, сын. С землей. Я женюсь на Гельке. Вот мое последнее слово. Будет мое последнее. Нет. Любая, петушков на твоей калитке повырезаю. Солнышко наверху, чтоб весело нам жилось. Не веришь? Верю, верю, Антуська, верю. Чым это мне запомнілася? А запомнілася вось чым. Апошні дзень здымак, 26 красавіка 1986 года, скончились здымкі. Это было у вёсцы Глінная под Вілейкай, якая на доўгі час стала такой натурнай пляцоўкай нашага творчага аб'яднання «Тэлефільм», дзе здымалі шмат якіх фільмаў і навел ігравых. Першым легкавіком, конечно, адправілі ў Мінск акцёраў, у прыватнасці Гарбука, які ў той вечар іграў спектакль. Машына павінна была вярнуцца за мной, але машына не прыйшла. Чаму? 7 гадзін вечара, 8, 9, машыны няма. Калі я назаўтра прыехаў у Мінск, я дазнаўся, што мінулай ноччу 26 красавіка 1986 года грымнула Чарнобыльская атамная станцыя. Вось так мне запомніўся апошні здымачны дзень фільма «Лёгкі хлеб» з Геннадзем Гарбукам. Гарбук – дзіця вайны. Вайна, акупацыя прайшла літаральна на яго глазах. У фільме «Полымя» у яго роля, падзеі ў час вайны. Ізноў вайна, ізноў акупацыя, роля Сушчэні у спектаклі ў прыцемках, в тумане. Ізноў вайна, ізноў Быкаў, ізноў Гарбук удзельнічае у фільме «Воўчья зграя». Роля, хаця не галоўная, але яго роля. Роля беларуса у гады акупацыі. Кулеш, кто такой? С Геройского. Вот ребенка в семейный лагерь несем. Какой ребенок? Все в строй! Немцы провези, что делается? Что мне с ребенком строй? Ладно, ты вези ребенка, а ты в строй! Где винтовка? Нет винтовки, пистолет. С пистолетом в строй! Шагом марш! Але славутая роля у фільме «Знак бяды» паводле фронтавіка Васіля Быкова. Там, у акупацыі, мы назіраем за лёсам пары немаладых людзей у выкананні Геннадзя Гарбука і маскоўскай актрысы Ніны Русланавай. Верыш кожнаму ўчынку, кожнаму кроку, кожнаму руху гэтых людзей. Гарбук з Русланавай ніколі не ігралі ў адным тэатры, на адной сцэне, ніколі не здымаліся да таго разам у фільмах. Але гэта так пераканаўча. Яны ставяцца адзін да аднаго, гэтае яднанне душ, што як думаю, што я нават дараваў Нине Руслановой, что я на не минская актриса. Так я да это добро сыграла. Ist das alles? Antworte! Du willst mich wohl verarschen? Ich werd's dir zeigen! Warum keine Milch? Was ist passiert? Keine Milch. Die Kuh gibt keine Milch. Ach so. Die wollen uns wohl alle hier zusammen verarschen, wie? Alter, warum gibt die Kuh keine Milch? Warum gibt die keine Milch? Antworte! Warum? Не знаю. Стильная она. Ah. Komm zu mir! Wenn ich keine Milch habe, dann habe ich viel Fleisch. Hörst du? Und hier steht das viele Fleisch. Der Krieg fordert Opfer.
Weg! Geh weg! Выдатная драматургія, выдатная дакладная рэжысура, выдатны дуэт галоўных артыстаў. Я, ведаеце, двойчы глядзеў фільм, астатніх нікога я не памятаю, толькі памятаю Гарбука і Русланову. Ну і, канешне, як гаворыцца, награда нашла героя. На фестывалі, на міжнародным фестывалі ў Загрэбе залаты медаль і фільму, залаты медаль выканаўцу галоўнай мужчынскай ролі Геннадзю Гарбуку. Где водка? Ой. Водки? А хрена вам, а не водки. Хрена вам, а не водки, бейте. Я вас не боюсь, и Гитлера вашего не боюсь своего. Водулю и вам, и Гитлеру вашему. А ну, встать. Не встану и слушаться не буду. Встань, встань, пей. Душегубы. Ах ты, дулю. Самогон разбавляю, вам ни хрена. Встать! Встать! Встать, паскуда! Дакументальны фільм пра акцёра названы, ну, неяк па гучанні падобны на эсэ, на аўтабіяграфічную кнігу Васіля Быкова «Доўгая дарога дадому». Фільм пра Геннадзя Гарбука называецца «Доўгая дарога да сябе». Праз паўтара дзесяцігоддзя зводзіць нас у тэатры беларускай драматургіі праца над спектаклем «Песні ваўка» па вельмі такой складанай і мудрай п'есе Вячеслава Паніна. Гарбук – стары воўк. Яму вельмі добра жывецца ў звярынцу. Ежа, цішыня, спакой. Ён гоніць ад сябе успаміны пра тое, што некалі ваўкі жылі на волі, аб чым неяк рэхам даносяцца былыя песні волі. Чаму так і п'еса называецца? Больш таго, ён жорстка забараняе усялякія ўспаміны маладых пра тое, што некалі была воля, некалі зграя ваўкоў жыла на волі. Не было, крычыць ён гэтага, не было. Не спевали не было тых песен. Гоны! Гоны! Что с тобой сегодня? Ну, такая внучка просто у гонор. Так, гонор! Пригожая и смелая на диво. И разум не по взросте в острый клинок. Была волком. Водила б зграю нашу. Калі ўсё ж такі ваўкі выбіраюцца на волі, ён разгублены, ён ужо забыўся на тое, як ваўкі жылі на волі. Ён абсалютна бездапаможны, бо сытае жыццё у вальеры, у звярынцы было для яго вельмі такім лагодным і успрыяльным. Наканавана кожнаму прайсці свой просты шлях. Павольна, ці таропка, і дзень
Калі нам лёс у жыцці паставіць кропку, мы ператворым у працяг. Заўсёды прыгожыя жанчыны з маладосці віліся вакол Гарбука. Папярэдніх жонак Гарбука я не ведаў. Пэўна, яны былі, і пэўна ж былі прыгожыя жанчыны, але апошняй жонкай Геннадзя была дыктар тэлебачання. Як усе дыктары тэлебачання, нават тыя, хто паведамляюць нам пра надвор'е, заўсёды прыгожыя. Прыгожай была і Галя Яроменко. Значит, здесь, вот слушай, в одном пакетике мяско, помидорчики, перчик лежит. И я тебя прошу, съешь все, не выбрасывай. Тут приедешь, опять в сумке будет. Эх, я мышей. Ну давай, и позвони, Гена, я тебя очень прошу. Ну давай с Богом. С Богом, мой хороший. Аднойчы я патэлефанаваў Геннадзю. Яго дома не было, слухаўку зняла Галя і сказала, што Гены няма, што перадаць яму там. Ну, я нешта там сказаў, там нейкія справы былі творчыя, канешне. І раптам, неспадзявана, Галя пачала маналог. Стала расказваць пра сваё галоднае дзяцінства, пра нейкія нястачы, пра сумны лёс, пра трагічныя падзеі ў сваім жыцці. Я думаю, з чаго гэта такая споведь ідзе, такі маналог. Але я ведаў, калі чалавеку хочацца выказацца, яго не трэба перарываць, а трэба даслухаць да канца. Маналог і гэта яе гарэсны, такі маналог гаротнага чалавека цягнуўся, ну, можа, хвілін 15, можа, 20. Я ўсё выслухаў. Ну, потым развіталіся. Чаму я пра гэта ўзгадаў, што літаральна праз некалькі дзён Галя памерла. І Гена застаўся адзін. Калі яшчэ ішла праца над песнямі Ваўка, рэпетытарам у мяне была Марына Папова, аднакурсніца Гарбука. І я ведаў, што звязваюць іх не толькі студэнцкія ўспаміны, але і некая асабістая прыязь такая. І вось, здаецца, астатні перыяд жыцця, і ён і яна пражылі у нейкай душэўнай такой сувязі. Ну, то і давай Бог, абодвум было добра. На сутыку 20 і 21 стагоддзяў сітуацыя з Гарбукам склалася так, што у беларускім тэатры ён ужо іграў менш роляў, ніж у тэатры беларускай драматургіі. І кіраўнік тэатра Валерый Данілович Анісенка добра ведаў, што за з'ява на беларускай сцэне ў беларускім мастацтве Геннадзь Гарбук. І аднойчы ён яму сказаў: «Гена, іграй, што хочаш». Ну, канешне, пры такім раскладзе малады артыст бы сказаў «Гамлет», а ўжо пажылы Гарбук сказаў «Кароль Лір». І па скарочанай версіі шекспіраўскай трагедыі Гарбук сыграў караля Ліра. Выдатна сыграў. Больш таго, у сцэнах, калі артыст не быў заняты, ён сядзеў у кулісах і назіраў, як ідзе увогуле плынь спектакля. А маладыя артысты трэцім зрокам, нейкім трэцім вокам глядзелі ў кулісы і ігралі, добра ігралі, таму што спектакль глядзіць Гарбук, народны артыст Беларусі. Вось якая адказнасць была, калі у спектаклях удзельнічаў Геннадзь Михайлович. Мой даўні прыяцель 70-го года
кінарэжысёр сусветнага ўзроўню Геннадзь Палока. Час ад часа, калі яму не было працы на сталічных студыях, на Ленфільме, калі былі забаронены яго інтэрвенцыя, калі так праз зубы быў прыняты яго фільм «А ці быў кароцін», калі не ўхвалілі фільм «Вяртанне браняносца», які атрымаў сусветнае прызнанне. І у часы беспрацоўя Геннадзь працаваў на Беларусьфільме, здымаў тут некалькі фільмаў і, дарэчы, свой апошні, скажем так, перадсмяротны фільм у 2007 годзе Геннадзь Іванович сняў у Мінску. Это быў фільм «Вока за вока». Невялікую ролю вартавога сыграў там Геннадзь Гарбук. Приготовились. Тихо. Камера. Есть. Что? Кто-нибудь тут сидит из родных? Нет, я сам тут заложником находился. Это я знать не могу. Я сам тут. Сягоння присланы. Ага. Замес молодых этих на фронт погнали. Что? Промок. Шел бы до дому, кофе своего генеральского напился и на печь. Не могу я домой. Умоляю, позовите коменданта. Ладно. Присядь, покуль тут. Сядь. Канешне, ужо сталаму артысту хацелася, як кажуць, маладой крыві. І таму ён ахвотна прымаў удзел у працах маладых рэжысёраў, побач з маладымі акцёрамі. Вось ён прыняў удзел у фільме па сутнасці рэжысёра-дэбютанта Александра Колбышева «Ахвота жыць». І гэты фільм атрымаў шмат узнагарод. Добрых людей нет. Кто добрый? Ты добрый? Я добрый? Я, например, за свою жизнь никому никакого худа не сделал. А зверей бьешь? Разве он учил? Эх, ты сравнил хрен с пальцем. То человек, а то зверь. Так живое же существо, сами же трепетесь, сволочи. А ты чего-то на меня рассерчал. Его пустили как доброго человека, а он лается. Обиделся, посадили. Так было за что? Кто тебе виноват? И потом, паря, запомни, здесь тайга, все равны. А то и до боли своей не добежишь, сломишь голову. Найдется и на тебя. Лихой человек. Он тебе покажет, где волю искать. Не сердись, отец. Ненавижу, когда жить учат. Класічны твор, вядомы нам па школьнай праграме «Дрыгва» Якуба Коласа, цяжка паддаецца экранізацыі. Але рэжысёр Сергей Шульга, ён жа і аўтар сцэнарыя, здолеў зрабіць класны сцэнарый. Дзед Талаш, рэальны персанаж, які ідзе да бальшавікоў, каб выратаваць свайго малодшага сына з палону. Канешне, хто мог сыграць эту ролю? Толькі Геннадзь Гарбук. Вот что я скажу тебе, сынок. Я очень старый, и тебя хорошо знаю. И знаю, как тебе тяжело пришлось, когда сиротой остался. И зачем ты к нам пришел, тоже знаю. Если они догадаются, понимаешь, что с тобой сделают, сынок? Старыя спектаклі яго ў беларускім тэатры сыходзілі. Новых роляў са старэлому акцёру, як кажуць, не свяціла. У тэатры беларускай драматургіі не было ўжо яго пакравіцеля Валерыя Анісенкі. Ну, можна ўзгадаць
Адно з апошніх выдатных стварэнняў Гарбука на купалаўскай сцэне вечар паводле Алексея Дударева. Все жыццё прайшло да мяне бокам, бокам, бокам. Заўсёды напалавіну, заўсёды на 50%. Бо памятаю, у дзяцінстве яшчэ па грыбы хадзілі. Цалюткі дзень там па хмызняку на каленьках поўзалі. Вось хто найбольш лісічак, чараежак там наколупалі. А я, ватакенны баравік, цэленькі, крэпенькі. Шапка такая, што двумя рукамі не закрыць. Вось, лето сухое было, яшчэ ніхто баравікоў не знаходзіў. Усе ахаюць, да мяне ў кошык зазіраюць. Шчасце ў мяне, ну, а я на ўсіх як на мурашы глядзеў. А дадому прыйшоў, ножыкам ты баравік, чык. А ён чарвівы. Ага, ушчэнт сточаны. Гадоў 6 мне тады было, і з той пары ўсё напалавіну, ўсё на 50%. Давай. Будь здоров. Ай. Зимой 2013 года Геннадзь зламаў ногу. І у лечкамісіі, у шпіталі, ляжаў у адной палаце з другім народным артыстам, толькі ўжо СССР, Ігорем Лучанком. І адышлі яны ў адзін год, у 2018-м, і ляжаць побач на ўсходніх могілках. Артыста дыяпазона ад караля Ліра да Сілана Клёпкіна, ад Понція Пілата да жандарма у камедыянтах. Артыста такога дыяпазона я ў Мінску не бачу. Кажуць, што беззаменных няма. Ёсць. І вось вам прыклад. Геннадзь Гарбук. Кто-то злобно шипел молодой да удаленникой. Вот кто за нас умеет водить. И тогда вы сказали: послушайте, маленькой, можно мне вас тихонько любить? Вот окончен концерт, помню степь белоснежную, на вокзале ваш мягкий поклон. В этот вечер вы были особенно нежною, как лампада у старых икон, как лампада у старых икон.